Напередадні у Беларусі адзначылі дзень танкіста. Свята ўстаноўлена ў 1946 годзе у азнаменаванні гераізму савецкіх бронетанкавых і механізаваных войскаў у вялікай айчыннай вайне. Мітынгу гонар воінаў танкістаў, якія аддалі свае жыцці за вялікую перамогу, прайшоў на тэрыторыі мемарыяльнага комплексу «Багратіён» у Светлагорскім раёне. Памятны знак у гонар адной з найбуйнейшых ваенных кампаній Другой сусветнай вайны. Знакавае месца для ўсіх, хто шануе гераічны подзвіг савецкіх воінаў. Але для танкавых войскаў гэта свяшчэнная земля. Менавіта з гэтага кутка Гомельшчыны пачалася беларуская наступальная аперацыя «Багратіён». На гэтых мясцінах былі непрахадзімыя балоты. Цаной многіх жыццяў савецкія пехацінцы змаглі па гацях абысці добра ўмацаваныя пазіцыі вермахта і пачаць наступленне. Я считаю, что мы должны помнить и чтить память тех, кто подарил нам мирное небо, спокойный сон в наших домах и просто позволил наслаждаться моментом. Ведь они сражались и умирали ради того, чтобы у нас все это было. Аддаць даніну павагі воінам і прыняць удзел у мітынгу. Да памятнага знаку «Багратіён» прыехалі байцы 51-й аршанскай гвардзейскай артылерыйскай брыгады і 4-й гвардзейскай кантемірыўскай краснознамённай танкавай дывізіі. Гэтыя падраздзяленні ў хуткім часе будуць прымаць удзел у вучэннях «Захад-2017». Мітынг памяці – дадатковы стымул для байцоў аддана выконваць ваенны доўг у гонар дзядоў і прадзедаў, якія заваявалі перамогу ў вялікай айчыннай. У многих из нас, кто сейчас ходит в строю и носит погоны, офицерские или солдатские, неважно, у многих воевали прадеды, деды. И каждый из наших солдат знает об этом, что нужно прилагать максимум усилий для того, чтобы стать лучшим в своей специальности, лучшим в профессии, чтобы не подвести ни товарищей, ни себя, ни командиров, и чтобы родителям не было за него стыдно. Ушанаваць памяць воінаў да мемарыяльнага знаку прыехалі і вучні мясцовых сельскіх школ. Пасля мітынгу дзеці разам з ваеннаслужачымі наведалі музейны комплекс. У адноўленых бліндажах праз дакументы, здымкі і ваенныя інсталяцыі перададзена гісторыя адной з самых вядомых ваенных аперацый 20-га стагоддзя. Наталія Капрыленка, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія «Гомель», Светлагорскі раён.